Евангелие паводле Марка. Езус убачыў мноства людзей і змілаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх многаму вучыць. Калі мінула ўжо шмат часу, вучні ягоныя, падышоўшы да яго, сказалі: «Месца гэта пустыннае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці іх, каб яны пайшлі ў навакольныя вёскі і паселішчы і купілі сабе чаго-небудзь з'есці». Ён жа сказаў ім у адказ: «Вы дайце ім есці». Яны сказалі яму: «Ці мы павінны пайсці і за 200 дынараў купіць хлеба і даць ім есці?» А ён спытаўся ў іх: «Колькі ў вас хлябоў? Ідзіце паглядзіце». Даведаўшыся, яны сказалі: 5 хлябоў і 2 рыбіны. Тады загадаў ім пасадзіць усіх групамі на зялёнай траве, і паселі групамі па 100 і па 50. Ён, узяўшы 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў і разламаў хлябы, і даў вучням сваім, каб яны раздалі ім. І 2 рыбіны падзяліў на ўсіх. Усе елі і насыціліся, і сабралі 12 поўных кашоў кавалкаў і рэшты ад рыбы, а тых, хто еў хлябы, было каля 5000 мужчын.